Фух, нарэшце адпачынак у Беларусі. Гэта тое, на што я так доўга адкладаў свае грошы. Фух, ну што, куды жа мне ісці? Оу, ноу, гэта што, беларуская лацінка? Нічога не разумею, оу, ноу. Ой, пачакайце, у нас жа выйшаў новы закон. Проста забылі замяніць шыльду. Зараз. Оу, дзякуй. Ну ось, глядзіце. А гэта што за хрень? Астатнія пару гадоў, як вы маглі заўважыць, з беларускіх вуліц сталі знікаць надпісы і шыльды на беларускай лацінцы. Іх сталі замяняць, вядома, на расейскую мову. Беларуская лацінка, для тых, хто не ведае, гэта звычайная беларуская мова, проста запісаная нашым варыянтам лацінскага альфабета. Гэта значыць, што і тут слова «шчучыншчына» вымаўляюцца абсалютна аднолькава. Прыбіранне лацінкі з вуліц тлумачыць тым, што яна нібыта нікому не зразумелая, а таксама, што яна нейкая чужая для беларусаў. Ну, гучыць сумнеўна, бо гісторыя беларускай лацінкі шмат стагоддзяў, і нават літара «у» нескладовая была вынайдзена якраз-такі ў лацінцы. Я ўжо маўчу пра тое, што ўсе класікі нашай літаратуры 19 стагоддзя пісалі лацінкай, а ў 20 стагоддзі часта пачыналі з яе, як, напрыклад, Янка Купала. Дык вось, у супрацьвагу забароны лацінкі я пачынаю яе больш выкарыстоўваць у штодзённым жыцці. Напрыклад, пішу нататкі, сям-там выкарыстоўваю в інтэрнэце. А таксама здыму гэты ролік, дзе раскажу пра гісторыю беларускай лацінкі і як ёй пісаць. Зараз жа пастаў падабайку, калі хочаш, каб беларуская мова стала вялікай. Асобныя беларускія словы ў лацінамоўных тэкстах ВКЛ сустракаюцца з 15 стагоддзя. Напрыклад, у 1411 годзе князь Жыгімонт Кейстутавіч у лацінскай грамаце згадваў пуд воску, а ў 1451 кашталян Віленскі надаў зямлю касцёлу з пашняй і сенажаці. «Сальвете карісімі легацці, те звяртаюся, магній моменці нунціос а гаспадара?» Від? Хто напісаў гэтую лухту? Тут не лацінскія словы, як паслам нас зразумець? Ну, я напісаў. Ты шо, дурны? Не, я з вялікі. З 16 стагоддзя ўжо пачынаецца выкарыстанне лацінкі для запісу звязных тэкстаў і жывой народнай гаворкі. Вось, напрыклад, беларускі тэкст лацініцай, напісаны на звоне 1583 году ў мястэчку Моладава. Пасля стварэння Рэчы Паспалітай лацінская графіка пачала атрымоўваць усё большы і большы ўплыў разам з польскай мовай, якая набыла дзяржаўны статус. Гэты тренд змяніўся толькі з падзеламі Рэчы Паспалітай і анексіяй нашых земляў Расеяй. У 1859 годзе расейскія ўлады афіцыйна забаранілі выкарыстанне лацінкі для запісаў беларускіх тэкстаў. Нягледзячы на гэта, лацінка працягвала жыць. На ёй пісалі ўсе асноўныя постаці адроджанай беларускай літаратуры. Ян Чачот, Паўлюк Багрым, Вінцэнт Дунін-Марцынкевіч, Адам Гурыновіч і Францішак Бахушевіч. Літара «у» нескладовая, сімбаль беларускай мовы, была упершыню ўжыта ў лацінскім варыянце этнографам і выдаўцом Александрам Рыпінскім у 1853 годзе. Лацінкай была напісаная і першая нелегальная беларускамоўная газета «Мужыцкая праўда» Кастуся Каліноўскага. Дарэчы, там вельмі цікавая жывая мова, раю пачытаць. Дунін-Марцынкевіч тлумачыў патрэбу пісаць лацінкай тым, што сяляне былі пераважна непісьменныя, не хадзілі ў расейскую школу і не валодалі кірыліцай. У той час, як польскую графіку яны яшчэ памяталі і маглі ёй карыстацца. Бай мне кофе. Внимание, холопы! Всем читать указ царя. О, ды што ты, сынку? Які указ? У нас тут ніхто чытаць і пісаць не ўмее. Толькі ў полі гараць можам. Ай, чорт с вами, быдло необразованное. Копайтесь в своей земле. О, а тут что за папера? Нейкі Яська гаспадар з-пад Вільні?
Ад маскаля і паноў няма чаго спадзяваціся, бо яны не вольнасці, а глуму і здзерства нашага хочуць. Во, гэта мне даспадобы. Трэба пачытаць над вячоркам, пасля таго, як Дуніна Марцінкевіча дачытаю. На пачатку 20-го стагоддзя пісаць па-беларуску лацінкай было звычайнай справай. Напрыклад, Янка Купала пісаў свае першыя вершы лацінкай. Таксама на ёй выдаваліся газеты «Наша доля» і «Наша ніва». А ў 18-м годзе на лацінцы выйшла першая кадыфікацыя беларускай мовы Браніслава Тарашкевіча, якая потым выкарыстоўвалася ў БССР на афіцыйным роўні да 1933 году. У БССР увогуле у 20-е гады некаторыя культурныя і грамадскія дзеячы, як Зміцер Жылуновіч, прапаноўвалі зрабіць лацінку адзіным афіцыйным шрыфтам. У заходняй Беларусі, якая трапіла пад польскую ўладу пасля 1921-га, лацінка працягвала сваё жыццё. Тут яна стала часткай беларускага нацыянальнага руху. Беларусы пісалі лацінкай у літаратуры, школьных выданнях, газетах, а таксама рэлігійных тэкстах. У другой палове 20-го стагоддзя лацінка амаль знікла з публічнага жыцця. Яна выжывала толькі ў эміграцыйных выданнях, дыяспары і асобных навуковых працах. Па атрыманні незалежнасці ў Беларусі пачаўся новы этап у жыцці беларускай мовы, а разам з ёй і вярнулася цікавасць да лацінкі. Ёй пачалі зноў друкавацца артыкулы ў прэсе, пісацца кнігі, а з развіццём інтэрнэту і з'яўляліся блогі. І лацінка таксама пачала выкарыстоўвацца культурнымі дзеячамі. Сёння ўжо нікога не здзівіць, калі музычны гурт выкарыстоўвае лацінку, каб падпісаць свае песні. Адкуль жа з'явілася лацінка на вуліцах беларускіх гарадоў? Здарыўся сапраўдны цуд. У 2007 годзе з'явілася афіцыйная інструкцыя па транслітарацыі геаграфічных назваў праз традыцыйную беларускую лацінку. У 2013 годзе гэтую інструкцыю зацвердзіла экспертная група ААН па геаграфічных назвах. І пасля гэтага лацінка пачала з'яўляцца ў менскім метро і на вуліцах нашых гарадоў. Але ўжо ў 2023 годзе выходзіць пастанова, якая скасоўвае ўжыванне лацінкі і ўводзіць трансліт, падобны як у расейскай мове. Теперь давайте разберемся, як писать латинкой. Вось так выглядае увесь альфабет. А теперь давайте расскажу нюансы. У беларускай латинцы ёсць спецыяльныя літары з гачыкамі ж-ч-ш, з рыскамі з-ць-сь-н і з дужкой у нескладовыя. Ёсць также асаблівая закрэсленая «л», якая азначае цвёрды гук – лаўка, кола, латинка. У той час, як мяккі гук «лю» пішацца без крэскі – лёс, лялька, жаль. Цікава, што ў лацінцы двума рознымі літарамі пазначаецца фрыкатыўны гук «г», як у словах «голас», «гоман» і выбухны «г», як у словах «гвалт», «мазгі». Гук «х» запісваецца двума літарамі – «хімія», «хмара». Йотавыя галосныя «е», «ё», «ю», «я» запісваюцца як і «э», і «о», і «у», і «а» пасля зычных, напрыклад, месяц. І «е», «е», «о», «е», «у», «е», «а» пішацца паўсюль, дзе чуецца «ю», пасля галосных, на пачатку слова і замест апострафа. Ежа, раён, здароўе, пад'езд. Здаецца, складаныя моманты я агучыў, усе карысныя спасылкі я пакіну ў апісанні да відэа. Самае прыкрае, што гэта ўсё вы маглі бы вывучаць у школе, але ў афіцыйнай праграме па гісторыі ці беларускай мове ёсць прыкладна 0 згадак пра беларускую лацінку. І пасля гэтага мы здзіўляемся, што надпісы лацінкай камусьці здаюцца дзіўнымі і незразумелымі. Давайце ўсё ж гэта выпраўляць. Пішэце каментары на беларускай лацінцы, а таксама скідвайце гэтае відэа сябрам, каб як мага больш беларусаў засвоілі гэты грунт беларускай мовы. А з вами быў Ілля Сіўцоў і на пачатку было слова. Бывайце! Асобная падзяка спонсарам канала Івану Бахціну, Валерію Чадовічу, Вячы, Ганне Марыі, Владзіславу Лапко, Дмітрію Судніку, Эліс, Марыі, Cat No. 3, Даніілу Вашкевічу, Мова Неўрова, Тэхнадзік Хакерспейс, Назва не будзе, Галантырэя, Паўлу Табораву, Міхаілу, Жанне Гаравенка і Крысціне Кавалеўскай. Каб трапіць у наступнае відэа, станавіся спонсарам канала на Патрыёне ці Buy Me a Coffee.